Што ж, даражэнькія, калі вы нават і на нямецкія могілкі даехалі, то трымайце трошкі цікавай інфы і пра гэта месца. У час Першай сусветнай вайны гарадзішча стала арэнай бязлітасных баёў, асабліва падчас баранавіцкай аперацыі. Летам 1916 года раён мястэчка стаў эпіцэнтрам наступлення рускіх войскаў на заходнім фронце для падтрымкі брусілаўскага прарыву. Баі вяліся 3 хвалямі некалькі тыдняў за моцна ўмацаваную нямецкую лінію абароны. У выніку баранавіцкай наступальнай аперацыі царскіх войскаў мястэчка было амаль цалкам разбурана. Не стала сінагогі і малельных дамоў, была зруйнавана базарная плошча, знішчаны заводы ды фабрыкі. Аперацыя пад гарадзішчам стала адной з самых кровапралітных. Страты царскай арміі склалі каля 80 000 чалавек, нямецкай каля 30 000 забітых і параненых. Частка ахвяр з нямецкага боку, каля 200 салдат ды афіцэраў, была пахавана тут, на гэтых могілках. На плошчы каля 2400 квадратных метраў, як вы бачыце, размешчаны пліты з імёнамі, а цэнтральны манумент выглядае як бетонны крыж з памятнай шыльдай. Могілкі былі адрамантаваны ў 1997 годзе і з той пары знаходзяцца на апякунстве Народнага саюза Германіі. Сваякі загінулых салдат да гэтага часу прыязджаюць сюды і даглядаюць за помнікамі. Як бачыце, у гарадзішчы ёсць не толькі праваслаўныя, каталіцкія, габрэйскія і татарскія, але яшчэ і нямецкія могілкі. Край поўны гісторыі і значных падзей. А нам з вамі пара рухацца да самага галоўнай кропкі нашага маршрута – старажытнага паселішча Гарадок.